Вітаем вас у эфіры Беларусь-3, навіны культуры на календары 4 мая. Гэтым разам мы агучым праграму летняга музычна-турыстычнага сезона ў Мінску. Разам з археолагамі даследуем пахаванне эпохі Пталамеяў, прапануем да прагляду цікавыя праекты тэлеканала Беларусь-3 і пагаворым пра адметнасці першага беларускага сіткома. Сёння ў Мінску, верхнім горадзе, стартуе летні музычна-турыстычны сезон. Распачне яго выступленне гуртоў Мікіта, Мэйдап і Вордсміс з США. З 18 мая ў праграме заяўлены гістарычныя тэатральныя інтэрактыўныя прадстаўленні, фестываль вулічнай музыкі «Место под солнцем», музычны праект «Пешаходка», рэспубліканскі фестываль «Кірмаш» і «Вясновы букет», тэматычная праграма «Гукі вуліц», танцавальныя пастаноўкі і майстар-класы, кінапаказы, аркестравыя сіесты і джазавыя вечары. 1 чэрвеня стартуе тэатральны праект «No Stage». Таксама па выхадных днях будуць праводзіцца святы і фестывалі нацыянальных культур. Працягваем сачыць за мерапрыемствамі ў Беларускім дзяржаўным універсітэце культуры і мастацтваў у межах канферэнцыі «Аўтэнтычны фальклор». Напярэдадні мы расказвалі, з якімі тэмамі выступалі дакладчыкі. Сёння наша здымачная група завітае ў музей музычных інструментаў пры універсітэце. Традыцыйныя ўдзельнікі канферэнцыі «Аўтэнтычны фальклор» наведваюць музей музычных інструментаў пры універсітэце культуры. Сёння міжнародная супольнасць і прафесіяналы займаюцца вывучэннем фальклора. Яны прыйшлі да высновы, што фальклор нельга проста скласці ў папкі і здаць в архів і забыць пра яго. Ён павінен існаваць у жывым бытаванні. І вось як гэта зрабіць у Беларусі 21 стагоддзя, якраз мы і імкнемся высветліць. Экспазіцыя музея народных інструментаў збіралася каля 20 гадоў. У калекцыі больш за 200 экспанатаў, шэраг з якіх выраблялі студэнты і супрацоўнікі універсітэта. У нас ёсць невялічкая майстэрня, лабараторыя, дзе мы даследуем інструменты і вырабляем. І вось калекцыя дудаў у большай частцы гэта праца нашых супрацоўнікаў і студэнтаў. Трэба сказаць, што гэта досыць актуальная тэма ў навуковым асяроддзі. Пішуцца навуковыя даследаванні, артыкулы, дысертацыі, і студэнты вельмі цікавяцца тэхналогіяй вырабу і граннем на такіх інструментах. Сярод экспанатаў дзясяткі варыянтаў беларускіх скрыпак, балалаек, цымбалаў. Галоўная адметнасць музея – яго інтэрактыўнасць. Любы жадаючы можа не толькі кранаць інструменты рукамі, але і граць на іх. Працуе экспазіцыя музычных інструментаў па буднях. Наведаць яе можа кожны жадаючы. З 10 па 12 мая ў Брэсце пройдзе 15-й міжнародны фестываль асаблівых тэатраў «Непратаптаны шлях». На сцэне Брэсцкага палаца культуры прафсаюзаў збяруцца тэатральныя калектывы з Расіі, Украіны, Літвы і Польшчы, дзе акцёрамі з'яўляюцца дзеці і дарослыя з інваліднасцю. У праграме фэста пазначаны паказы спектакляў, майстар-класы па тэатральным мастацтве ад рэжысёраў і крытыкаў, а таксама фотаконкурс «Тэатр у аб'ектыве». Заўтра ў вёсцы Анухава Дзятлаўскага раёна правядуць абрад Юр'я. Старадаўняе земляробчае свята ў гонар апекуна сялянскай нівы і хатніх жывёл святога Юрыя. Жыхары вёскі Анухава святкуюць спакон веку і шануюць як другі Вялікдзень. Удзельнікі мерапрыемства разам з народнай фальклорнай групай пройдуць па вёсцы і ў абрадавых песнях папросяць у святога Юрыя багатага ўраджаю, добрага надвор'я, моцнага здароўя, шчасця і дабрабыту. Дарэчы, гэты аўтэнтычны абрад з Анухава быў першым элементам нематэрыяльнай культурнай спадчыны ў Гродзенскай вобласці, занесеным у дзяржаўны спіс гісторыка-культурных каштоўнасцей Рэспублікі Беларусь. Пра адметнасці абраду валачобнікі, што ладзіцца ў вёсцы Бачэйкава Бешанковіцкага раёна, заўтра раскажа творчая каманда праграмы «Наперад у мінулае». А дапамогуць ім у гэтым народны фальклорны калектыў «Крыніца». Вынікам вандроўкі стане арыгінальная версія аўтэнтычнай песні ў выкананні Лізы Мэй. Далучайцеся да фальклорнага падарожжа «Наперад у мінулае» заўтра о 10 раніцы на Беларусь-3. Стала вядома, што 5-й фестываль «Урбан-арта» вуліца Бразіль пройдзе ў Мінску ў фармаце біеннале з 26 ліпеня па 11 жніўня. За 4 гады было створана 38 арт-аб'ектаў на банках, заводах, офісных будынках, жылых дамах, мастах, трамваях і вагонах метро, а таксама некалькі скульптур і архітэктурных канструкцый. Сёлета фэст працягне ператвараць сталічныя вуліцы ў мастацкія галерэі, ствараць муралы, скульптуры, графіці, творчыя інтэрвенцыі і нават мікрастрыт-арт.
Акрамя маладых і масцітых мастакоў з Бразіліі і Беларусі, упершыню прыедуць і ўдзельнікі з іншых краін. У мастацкай галерэі «Універсітэт культуры» разгарнулася выстава культуры Венесуэлы «Шлях да свабоды», прымеркаваная да 200-годдзя станоўчага сходу ў горадзе Ангастуры, дзе была абвешчана незалежнасць дзяржавы. На ёй прадстаўлены партрэты знакамітых дзеячаў перыяду барацьбы за незалежнасць, карціны батальнага жанру, дзе адлюстраваны ключавыя моманты з гісторыі вызваленчага руху, а таксама прадметы дэкаратыўна-прыкладнога мастацтва. Выстава венесуэльскай культуры арганізавана сумесна з пасольствам Баліварыянскай рэспублікі Венесуэла ў Рэспубліцы Беларусь. Яна працуе да 20 мая. Уваход вольны. Далей пазнаёмімся з падзеямі, што адбываюцца па-за межамі нашай краіны. У Егіпце даследуюць 7 нядаўна выяўленых пахаванняў эпохі Пталамеяў. 2 муміі жанчыны і дзіцяці ўжо выставілі на агляд. Недавно в районе Аль-Даябад, египетской провинции Сахак, археологи выявили 7 старожитных пахаванняў, якія належалі сям'і Туту. Яны былі зробленыя ў эпоху Пталемеяў, якая доўжылася з 4 па 1 стагоддзя да нашай эры. У магільні пахаваны муж і жонка. На сцяне ў правай частцы пахавальнай камеры намаляваны муж, які прыносіць дары багам і атрымлівае падарункі ад іх. Злева выявы жонкі і цытаты з кнігі мёртвых. Старажытны роспіс добра захаваўся і не страціў яркасці фарбаў. Грабніца складаецца з цэнтральнага вестыбюля, падзеленага на 2 часткі, і пахавальнай камеры з 2 каменнымі саркафагамі. Археолагі знайшлі рэшткі людзей у кожным з 7 пахаванняў. У агульнай складанасці 50 мумій мужчын, жанчын і дзяцей, а таксама мышэй і сокал. Побач з пахаваннем сям'і Туту выставілі на агляд 2 муміі. Адна належыць жанчыне узростам ад 35 до 50 гадоў, другая 12-14гадоваму хлопчыку. У магільнях таксама знайшлі добра захаваныя прадметы, якія выкарыстоўвалі для асвятлення і упрыгажэння тканін, прызначаных для муміфікацыі. Археолагі кажуць, што знаходкі павінны праліць святло на малавядомую гісторыю раёна Аль-Даябад. У Вялікім тэатры Беларусі заўтра пакажуць жамчужыну балетнага рэпертуара, спектаклі «Жизель» альбо «Велісы» Адольфа Адана. Легенда пра Веліс, дзяўчын, якія не перажылі здраду каханых, і тых, што памерлі да вяселля, пераўтварыўшыхся ў дзеў духаў помслівых і бязлітасных, была апатызаваная Генрыхам Гейне. На беларускай сцэне спектакль паставіў народны артыст СССР прафесар Мікіта Далгушын. Галоўныя партыі «Жизелі» і Альберта заўтра выканаюць Людміла Хітрова і Ігар Артамонаў. У Беларускім дзяржаўным акадэмічным музычным тэатры заўтра пакажуць несмяротную фарсавую камедыю «Здрасце, я цётка Чарлі» паводле п'есы англійскага драматурга Брэндана Томаса. Рускамоўная цётка Чарлі трапіла ў тэатр у 1973 годзе, дзякуючы кампазітару Оскару Фельдсману і рэжысёру Юрыю Хмяльніцкаму. За вершы ўзяўся сам Роберт Раждзественскі, а адну з версій лібрэта стварыў пісьменнік-сатырык Владзімір Палякоў. Новую версію старой аперэты ў музычным тэатры прадстаўляе рэжысёр Ганна Маторная. Заўтра на Беларусь-3 прапануем далучыцца да гала-канцэрта зорак аперэты і мюзікла, што ладзіўся днямі на сцэне Беларускага дзяржаўнага акадэмічнага музычнага тэатру да юбілею народнай артысткі Беларусі Наталлі Гайда. Свае віншаванні прамадонне беларускай аперэты адрасуюць артысты, дырыжоры, кіраўнікі з музычных тэатраў Масквы, Екатеринбурга, Санкт-Петербурга, Иркутска, Барнаула, Харкова, Баку і іншых. Глядзіце заўтра ў 14 гадзін 50 хвілін на Беларусь-3. Праздник у всех минчан, съехались нынче к нам гости из самых разных стран. Заўтра ў межах праекта CTHZ у Мінску ў кінотэатры «Цэнтральны» пакажуць фільм-выставу «Рэмбрандт». Гледачы ўбачаць працэс падрыхтоўкі маштабнай экспазіцыі, арганізаванай найбуйнейшымі сусветнымі музеямі, а таксама даведаюцца пра гісторыю самога мастака. Праект знаёміць з самым плённым перыядам творчасці Рэмбрандта, што прыпаў на яго апошнія гады жыцця. Пры дапамозе куратараў і гісторыкаў мастацтва фільм даследуе кожную з ключавых карцін выставы і раскрывае характар жывога чалавека, які хаваецца за легендарным імем. У мастацкай галерэі Міхаіла Савіцкага выстава «Еўрапейскія баявыя мастацтвы ад кузні вулкана да мастацтваў Марса»
распачала днямі культурную праграму да другіх еўрапейскіх гульняў, што пройдуць у чэрвені ў Мінску. Экспазіцыя ўключае каля 600 унікальных прадметаў узбраення, рукапісных і старадрукаваных кніг, твораў жывапісу і графікі 15-20 стагоддзяў з калекцыі заснавальніка італьянскай асацыяцыі майстроў па зброі, ганаровага консула Рэспублікі Беларусь у Італіі Роберта Готці. Выстава будзе адкрыта для наведвальнікаў да 15 верасня. Працягваюцца арт-гісторыі на тэлеканале «Беларусь-3». У межах праекта навуковыя супрацоўнікі Нацыянальнага мастацкага музея Беларусі чытаюць мастацтвазнаўчыя лекцыі пра самыя адметныя артэфакты фонда установы. У чарговым выпуску, прымеркаваным да свята перамогі, загадчыца аддзела сучаснага беларускага мастацтва Кацярына Ізафатава раскажа пра бясцэнны ўклад у мастацкі летапіс Вялікай айчыннай вайны майстроў айчыннага мастацтва. Арт-гісторыі глядзіце заўтра ў 19:35 або слухайце падкасты на сайце тэлеканала «Беларусь-3» ў адмысловым раздзеле. Прогуливаясь по залам Национального художественного музея Республики Беларусь, жители Минска и гости столицы могут познакомиться с хрестоматийными полотнами белорусских художников, посвященных теме Великой Отечественной войны. У Магілёўскай бібліятэцы імя Лермонтова ў межах арт-праекта «Галерэя талентаў» разгарнулася выстава работ мастака-касміста з Яраслаўля Алены Вайновай-Багародзіцкай. Мастачка адлюстроўвае іншую рэальнасць, непарыўна звязаную з нашай. Персанажы яе палотнаў не толькі насельнікі планеты Зямля, але і жыхары ўсяго космасу з яго шматмернасцю і множнасцю станаў матэрыі. Яны сімвалізуюць пераменнага чалавека, які стаў на духоўны шлях. Выстава працуе да 19 мая. І яшчэ Нацыянальная кінастудыя «Беларусьфільм» распачала здымкі 16-серыйнага сіткома з працоўнай назвай «Ілюзіі». Гэта першы вопыт кінастудыі ў жанры шматсерыйнай тэлевізійнай камедыі. Рэжысёрам выступае Іван Паўлаў. Мы сустрэліся з ім на здымачнай пляцоўцы і пагаварылі пра адметнасці жанра сітком увогуле і якім будзе яго першая беларуская версія. Иван, приветствуем вас. На «Беларусьфильме» разбита не первая тарелка, но первая в честь начала съемок нового для отечественного кино жанра. Казалось бы, такое кино уже давно просилось в павильоны нашей киностудии, оно неприхотливо в съемках, а вот почему именно сейчас, только сейчас это случилось? Ну, может быть, это считается немножко таким слабым жанром. По идее, большое кино в кинотеатре, прокат, телеканалы с хорошим прайм-таймом. Ну, ситком и прайм-тайм, наверное, не очень ставят. Вот это раз. Во-вторых, смотрите, сейчас мировое кино все-таки возвращается к сериалам хорошим, да? Можно перечислить уже много и телеканалов, и интернет-ресурсов, которые все-таки делают сериалы. Для того, чтобы делать ситком, нужно посадить в одну комнату 5-6 сценаристов и дать им задачу. Я слышал, что если 1-2 шутки в течение дня выйдут из этой комнаты, так сказать, родятся в умах этих сценаристов, то это удачный день. Ситком имеет свои законы, а будут ли они полностью сохранены в иллюзиях? Мы постараемся какой-то энергетикой, молодежной энергетикой, которая присуща ситкомам, наполнить кадр, но мы не замыкаемся только на павильонах. Мы выйдем на улицу. Мы сделаем динамику в кадре, у нас будет движущиеся камеры много. Ведь в ситкомах как? 5-6 камер с разных точек, и актеры играют как спектакль, и их быстренько сняли, и потом чуть ли не автоматически смонтировали. Мы немножко делаем по правилам большого кино. Все, можем? Ближе к делу? Ну, нужно что-то современное. Историю рассказывать пластикой, жестами. А у тебя какие предложения? Предложения? Он, как всегда, забыл. Говорите прямо, какие предложения? Идея для постановки. Чего забыл? Чего мне не напомнил? Я же не знал, что забыл. Я видел, что ты вчера все книжки в комнате перелистал. Думал, ты ищешь идею для нашего шоу. Это я заначку искал, так не нашел. Кстати, ты не знаешь, куда я искал? Ребят, хватит трепаться, а? Есть что предложить? По сюжету героям приходится решать достаточно серьезный вопрос – сохранение театрального пространства. Мне кажется, это не комично. Может быть, для молодежи будет интересно посмотреть про то, как нормальные умные ребята защищают свое увлечение, я бы не назвал хобби, а именно увлечение, которое очень много даст им в жизни.
Я сам из народного театра. Я знаю, что такое самодеятельность. И мне кажется, что люди, которые поработали где-то в школе, на заводе, а вечером отдохнули, играя на сцене, не за деньги, а просто так. Эти люди все-таки имеют какую-то чистоту внутри. Молодежные истории не обойтись без музыки. И знаешь, что у каждой серии будет свое музыкальное сопровождение. Знаете, как получилось? Я в одном сериале увидел, что в клубе выступают группы. И там было такое ощущение, что сейчас уже чуть ли не Аха или AC/DC. То есть так поднимался уровень с каждым сезоном, с каждой серией поднимался уровень номеров. И мне мелькнула мысль, что в принципе, если в каждой серии разножанровые группы, и джаз, и металл, и классика, и просто веселые песни, если они сыграют на территории нашего арт-пространства, мы их снимем, а потом их же песню можем протянуть на протяжении всей серии как музыкальное сопровождение, то, может быть, что-то получится. Честно говоря, это сейчас такой эксперимент. Иван, спасибо и до встречи на экранах с первым белорусским ситкомом. На гэтым пакуль усё. Пазнавайце больше разам з намі, падтрымлівайце культуру і заставайцеся на Беларусь 3.